Біблія, кніга Быццё, раздзел 15. Пасля гэтых падзей было слова Господа Абраму ў відзежы, і сказана: «Не бойся, Абраме, я твой шчыт, узнагарода твая даволі вялікая». Абрам сказаў: «Валадару Господзе, што ты дасі мне? Я застаюся бяздзетны. Распарадчык у доме гэтым Елеазар з Дамаска». І сказаў Абрам: «Вось ты не даў мне нашчадкаў, і вось гадунец мой, спадчыннік мой». І было слова Господа яму, і сказана: «Не будзе ён тваім спадчыннікам, а той, хто пойдзе са сцёгнаў тваіх, будзе тваім спадчыннікам». І вывеў яго вонкі і сказаў: «Паглядзі на неба і палічы зоркі, калі ты можаш палічыць іх». І сказаў яму: «Столькі будзе ў цябе наступнікаў». Абрам паверыў Господу, і ён залічыў яму гэта ў праведнасць. І сказаў яму: «Я Господь, які вывеў цябе з Ура Халдэйскага, каб даць табе зямлю гэтую на валоданне». Ён сказаў: «Валадару Господзе, пачым пазнаць мне, што я буду валодаць ёю?» Господь сказаў яму: «Вазьмі мне трохгадовую цялушку, трохгадовую казу, трохгадовага барана, галубку і маладога голуба». Ён узяў іх, рассёк іх напалам і паклаў адну частку насупраць другое, толькі птушак не рассёк. І наляцелі на трупы драпежныя птушкі, але Абрам адганяў іх. Як заходзіла сонца, моцны сон апанаваў Абрама, і вось апанаваў яго жах і змрок вялікі. І сказаў Господь Абраму: «Ведай, што нашчадкі твае будуць прыхаднямі ў не сваёй зямлі, і паняволяць іх, і будуць прыгнятаць іх 400 гадоў. Але я учыню суд над народам, у якога яны будуць у няволі. Пасля гэтага яны выйдуць з вялікай маёмасцю, а ты адыдзеш да бацькоў тваіх у міры і будзеш пахаваны ў старасці добрай. У 4-тым родзе вярнуцца яны сюды, бо мера беззаконняў амарэяў дагэтуль яшчэ не напоўнілася». Калі зайшло сонца і настала цемра, вось дым як бы з печы і полымя агню прайшлі паміж рассечанымі жывёламі. У гэты дзень заключыў Господь запавет з Абрамам, сказаўшы: «Нашчадкам тваім даю я зямлю гэтую ад ракі Егіпецкай да вялікай ракі Еўфрат, Кенеяў, Кенезеяў, Кедманеяў, Хетэяў, Ферезеяў, Рэфаімаў, Амарэяў, Хананеяў, Гергесеяў і Євусеяў».